Артыкул Вадима Доўнара, чытае Іван Тамашевіч. Днямі на адной сустрэчу з дыяспорамі Святлана Ціхановская дала зразумець, што пытанне свабоднага веравызнання яе, мякка кажучы, не вельмі турбуе. Больш за тое нават не цікавіць. Калі яе запыталі аб тым, ці будзе у гіпатэтычнай Беларусі будучыні зарэгістравана беларуская аўтакефальная царква, лідар невядома чаго выціснула з сябе нешта накшталту «зарэгіструем», калі не замінаюць людзям. То бок зноў чуем, не трэба раскалваць. І нешта нам падаецца, што падстаў для аптымізму ў дадзеным выпадку не шмат. Бо разумее гэта ці не Святлана, але пытанне гэта надзвычай сур'ёзнае. Нагадаем, што ў чэрвені узурпатар Лукашенка заявіў пра спробу зламаць праваслаўе ў Беларусі. У гэтым глобальным супрацьстаянні ёсць асобныя эпізоды, якія маюць фундаментальнае значэнне для існавання беларускай нацыі. Адзін з іх мы назіраем у апошні час і з нашым патрыярхам нядаўна абмяркоўвалі гэтую тэму. Гэта спроба зламаць праваслаўе ў Беларусі, сказаў ён. Калі вам падаецца, што пад зломам ён мае на ўвазе той факт, што некаторыя святары падчас пратэсту дазвалялі сабе казаць пра міласэрднасць, недапушчальнасць гвалта, то гэта толькі частка рэчаіснасці. Ён дзесяцігоддзямі даказваў, што сімволіка, мова, царква, святы, помнікі маюць значэнне для таго, з кім чалавек атаясамлівае сябе. Тырану, чалавеку, мякка кажучы, няверуючаму, паміж іншым, не трэба тлумачыць, што калі наш патрыярх падпарадкоўваецца Майскоўскаму, а той Крамлю, то нават весці размовы пра уласна беларускую царкву гэта ўжо ствараць перашкоды рускаму свету, адчуваць і дэманстраваць сябе як беларуса, імкнуцца да ментальнага разрыву з імперыяй, быць сабою. Узурпатару такое непрымальна, бо гэта страта ўлады над гэтым народцам. Маскве такое непрымальна, бо гэта страта ўлады над гэтай тэрыторыяй. Вось ён і вылузваецца перад суверэнам, дэманструючы новую страшылку. Паказальна, што апазіцыя і раней дэманстравала імкненне захаваць такое ж статус-кво, захаваць і дзяржаўнае двухмоўе, і помнікі, і царкву, да і па сімволіке для яе ўсё не так адназначна. Сцяг чырвона-зялёны ці бел-чырвона-белы? Опять как человеку не отвечу. Герб сённяшні ці пагоня? То же самое. Им просто быццам бы надакучил Лукашенко, а мудрая Москва никогда так не думает. Таму за лёс гэбіскага праваслаўя ў Беларусі можна не хвалявацца. Адпаведных спробаў ніхто не прадпрымае і не збіраецца нават. На жаль.